Мы молодое поколение белорусов. Нам будовать будущее нашей краіны і сваімі справамі упісваць новую старонку ў гісторыі Беларусі. Мы павінны перадаць будучым пакаленням памяць пра тую страшную вайну, пра болі пакуты, якія выпалі на долю нашага народа, пра гераізм у імя будучыні. На інфармацыйных гадзінах па генацыду беларускага народа ў гады Вялікай Адчыннай вайны я адкрыла для сябе яшчэ адну жудасную старонку нябачных зверств і насілля над мірнымі жыхарамі Карэльскага раёна і хачу расказаць аб гэтым іншым. Вёска Бурдзевічы. У жніўні 1943 года на гэтым месцы стаяла хата сям'і Ігнацікаў. Атрад ворагаў акружыў хату. Карнікі знайшлі вінтоўку, якую нехта падкінуў. З хаты выгналі ўсіх. Бабку Лізу, якой споўнілася 72 гады, дзядзьку Антона з яго жонкай Ганнай, якім было 38 і 35 гадоў, дзяцей і жанчын. Перад ямай паставілі Адама, Васіля і Вольку. Ім ішоў толькі 17-й год. Выстралы былі трапныя. Смяротны прыгавор быў вынесены і 19-гадовай маці Ігнацік Марыі і яе 7-месячнай дачцы Галінцы, якую забілі на вачах у яе маці. Затым забілі і бацьку гэтай дзяўчынкі, Івана Антоновича. Ён не змог выратаваць ні жонку, ні дачку. Ніхто не ўратаваўся. Яму з 9 целамі фашысты засыпалі і, навёўшы жах на вяскоўцаў, зніклі. А пасля немцы падпалілі вёску. Уцалелі толькі 2 хаты. За агародамі ў балотным зарасніку ляжалі 3 партызаны. Сярод іх быў пляменнік Шастак Іван Адамавіч. Ён бачыў, як адбывалася расправа над яго роднымі, за тое, што ён, Іван, стаў партызанам, і за тую вінтоўку, да якой не мела ніякага дачынення вялікая сям'я Ігнацікаў. Пасля вайны Іван Адамавіч адкапаў целы родных і пахаваў у адной вялікай труне на вясковых могілках, паставіў помнік, дзе ўпісаў усе 9 імён і зрабіў надпіс, расстраляны ў жніўні 1943 года ад пляменніка Івана і яго жонкі. Валанцёры атрада «Добрае сэрца», членам якога з'яўляюся і я, ажыццяўляюць догляд за гэтай магілай. Нам ніколі не забыць страшныя старонкі гісторыі Вялікай Адчыннай вайны. Мы не даруем жорсткасць, нялюдскасць, бясчынства ворага на нашай зямлі. Мы гэта памятаем, і ў гэтым наша сіла. Не можа быць тэрміну даўнасці ў нашай памяці.